Другі раз Шклоў становіцца арганізатарам міжнароднага турніру па хакеі з шайбай сярод юніёраў. У гэтым годзе за права ўзяць галоўны прыз змагаліся 6 каманд гульцоў 2010 года нараджэння і маладзейшыя. Падрабязнасці ў матэрыялах нашых карэспандэнтаў. У мінулым годзе ў Шклове вырашылі пачаць добрую традыцыю. Пад Новы год праводзіць міжнародны турнір па хакеі з шайбай сярод юніёраў. У гэтым годзе наша лядовая арэна таксама сабрала хакеістаў, гульцоў 2010 года нараджэння і маладзейшых. Участвуют в нашем турнире 6 команд в этом году, как и в том, значит, команда Шкловского района, команда Борей, также команда из Новополоцка, Витебска, команда из Жлобина. Наши гости россияне из города Клинцы. Ну и также изюминкой нашего турнира в этом году мы пригласили команду сборной девочек. Трэба адзначыць, што ў склад зборнай дзяўчынак уваходзяць і две хакеісткі са Шклова – Карына Машчонак и Александра Войтова. Хоккей мужской вид спорта, но благодаря президенту Республики Беларусь в этом году было разрешено федерации участвовать в турнирах и девочкам. Они и раньше участвовали, но уже сейчас это официально. Ну, сказать, что девчонки слабее парней, это, конечно, не так. Наши девочки, которые сегодня участвуют у нас в турнире, они не раз побеждали на турнирах среди мальчиков. Все будет видно по результатам. Я думаю, ничем не хуже. Турнір праходзіў на працягу 3 дзён. Нягледзячы на юны ўзрост гульцоў, бітва за чэмпіёнства разгарэлася сур'ёзная. Па выніку чэмпіёнамі другога міжнароднага турніру па хакеі з шайбай стала каманда «Прамень» горада Клінцы. Другое месца ў рэспубліканскай зборнай дзяўчат. Трэцімі сталі гульцы каманды «Витебск».